Кніга паўторанага закону, раздзел 20. Калі выйдзеш на вайну супраць ворагаў сваіх і убачыш, што і коней, і калясніц, і людзей у варожым войску болей, чым у цябе, не бойся іх, бо з табой Господ Бог твой, які вывеў цябе з зямлі егіпецкай. Перад пачаткам бою хай выступіць святар перад войскам і прамовіць да народа так: «Слухай, Ізраэль, пачынаеце вы сёння супраць ворагаў вашых бой. Хай не палохаецца сэрца ваша, не саступайце і не палохайцеся іх, бо Господ Бог ваш ідзе з вамі і будзе ваяваць за вас з ворагамі вашымі, каб выратаваць вас з небяспекі. Таксама і кіраўнікі, калі войска выслухае, няхай звернуцца да кожнага атрада. Ці ёсць тот чалавек, які пабудаваў новы дом і не пасвяціў яго? Хай пойдзе і вернецца ў дом свой, каб часам не згінуў у баі і хто іншы яго пасвяціў. Ці ёсць чалавек, які насадзіў вінаграднік і яшчэ не сабраў ураджаю? Хай пойдзе і вернецца ў дом свой, каб часам не загінуў у баі, а другі чалавек не сабраў вінаград. Ці ёсць чалавек, які заручыўся з жонкаю, але не пабраўся з ёю? Хай пойдзе і вернецца ў дом свой, каб часам не загінуў у баі, а хто іншы не пабраўся б з ёю. Сказаўшы гэта, хай дададуць яны апошняе і скажуць народу: «Хто чалавек баязлівы і чыё сэрца дрыжыць? Хай пойдзе і вернецца ў дом свой, каб не рабіў баязлівымі сэрцы братоў сваіх, як і сам ён ахоплены страхам». Як толькі кіраўнікі скончаць прамаўляць да народа, тады трэба паставіць правадыроў войска на чале народа. Калі ты падыдзеш пад горад, каб яго заваяваць, перш прапануй яму супакой. Калі ён прыме прапанову і адчыніць табе брамы, хай увесь народ, які ў ім ёсць, служыць табе, плацячы даніну. А калі ён не захоча заключыць дамову з табою і пачне супраць цябе вайну, то штурмуй яго. І калі Господ Бог твой аддасць яго ў рукі твае, пазабівай усіх, хто ў ім мужчынскага роду, вастрыём меча, за выключэннем жанчын і дзяцей, жывёлы і ўсяго іншага, што ў горадзе знаходзіцца. Усю здабычу гэтую забяры сабе і спажывай здабычу ворагаў тваіх, якую даў табе Господ Бог твой. Так зрабі з усімі гарадамі, якія ад цябе вельмі далёка, якія не ёсць гарадамі гэтых народаў, якія ты маеш атрымаць ва ўласнасць. Толькі з тых гарадоў, якія будуць дадзены табе, нікога наогул не пакінеш ты жывым. Але заб'еш мечам хітэяў, амарэяў, хананеяў, феразеяў, хівеяў і євусеяў, як загадаў табе Господ Бог твой. Каб часам не навучылі яны вас усякім брыдотам, якія яны рабілі багам сваім, і каб вы не грашылі перад Господам Богам вашым. Калі доўгі час будзеш рабіць аблогу горада і акружыш яго умацаваннямі, каб заваяваць яго, не ссякай дрэў яго, з якіх можаш жывіцца, плады яго можаш есці, а яго самога не ссякай. Ці ж дрэва гэта чалавек, каб яго аблягаць? Калі ж якое дрэва не надаецца на ежу, ссячы яго і пабудуй махіны, пакуль не здабудзеш горада, які з табой ваюе.